Фальшывыя відэазвароты, нібыта беларускіх вайскоўцаў, пагроза літоўскім дэпутатам, а таксама беларусам, якія жывуць у Вільні, графіці ў горадзе ды правакацыйныя ролікі ў тыктоку. Всё гэта больш за паўгода панепакоіла беларусаў у Літве і турбавала некаторых літоўцаў. У медыа гэтыя выпадкі суправаджаліся тэрмінам літвінізм. Каб разабрацца, хто і навошта стварае напружанасць у беларуска-літоўскіх дачыненнях і якую ролю ў гэтым адыгрывае той самы літвінізм, Свабода пагаварыла з ахвярамі правакацый, выйшла на тых самых, хто гэтай правакацыі ўчыняе, а таксама атрымала каментары і эксперты дзяржаўных следчых органаў Літвы. И он сказал, что я представляю угрозу для национальной безопасности Литвы. Змагаров гонят с санными тряпками из Литвы. Літвінізм – гэта з'ява. Ну, гэта характэрна для любых спецслужбаў, асабліва там з боку диктаторских. И у нас выборы идут. То Вильно – это тоже белорусский город и земли вокруг. Я бы был удивлен, если бы здесь не было бы заинтересованности Лукашенко и Путина. З лета 2023 года ў літоўскай медыйнай прасторы пачынае актыўна абмяркоўвацца тэма літвінізму і звязаная з ёю правакацыі. То літвінізм – гэта з'ява, найперш, не нейкая філасофская ці гістарычная плынь. Это з'ява. Люди, літвіны, сцвярджаюць, што сапраўдныя літвіны – гэта беларусы. Яны стварылі Вялікае княства Літоўскае. А сённяшнія літоўцы – гэта жмудзіны. А літвіны адмаўляюць тэрмін «беларусы». Беларусы лічаць, што яны накінутыя беларусы расійскай імперіяй. Тэрмін літвінізм зараз часта гучыць у медыа ў негатыўным кантэксце, бо некаторыя радыкальныя асобы лічаць, што сучасныя літоўцы зусім не маюць права на спадчыну Вялікага княства, а адзінымі правамоцнымі спадкаемцамі ёсць беларусы, што Вільня не літоўскі горад, а беларускі, і сучасных літоўцаў варта называць не літоўцамі, а жамойтамі ці жмуддзю. Такога прыхільнікаў агрэсіўнага літвінізму, які прэтэндуе на манапольнае валоданне гэтай спадчынай сярод сапраўды ўплывовых, сярод такіх так званых лідараў думак, ну і такіх людзей вобмаль. Мы склалі графік публічных правакацыяў, звязаных з гэтай тэмай, з лета мінулага году. Запавольванне пачалося толькі цяпер, далей мы патлумачым чаму. Адна з першых адкрытых правакацыяў адбылася ўвечары 8 жніўня 2023 году ў віленскім бары. Гэта сварка паміж беларусам і літоўскім вайсковым экспертам Дарыюсам Антанайцісам. Паводле літоўца, беларус чапляўся да наведнікаў бару і казаў, што Вільня належыць Беларусі. На апублікаваным літоўскім парталам відэа толькі чуваць, што беларус называе літоўцам маленькім народам. Маленькая. Маленький народ, у которого 2,5 миллиона жителей. Вот это такой. Літоўскі тэлеканал да каментавання гэтага інцыдэнту запрасіў гісторыка Томаса Баранаўскаса з разважаннямі на тэму літвінізму як тэорыя, якая паводле Баранаўскаса разглядае ВКЛ як беларускую дзяржаву, беларусаў называе літвінамі і, адпаведна, Вільню беларускай сталіцай. Баранаўскас кажа, што гэтая тэорыя папулярная ў Беларусі і сярод беларускай апазіцыі, да беларусаў па каментар при этом не звярнуліся. Сам литвинизм, как уже тема, будем говорить, даже не дефиниция, а тема в медиа, это совсем новое явление. Это последние пару лет изредка где-то появлялось. Ну, в последний год, конечно, в 2023 году было уже немало использовано в разных контекстах это словосочетание «литвинизм» плюс еще что-то другое. Мы звязаліся з Дарыюсам Антанайцісам, каб даведацца ягоную думку пра інцыдэнт. Вось які адказ мы атрымалі. Шчыра кажучы, я не хачу абвастраць гэтую праблему. Праз аднаго ідыёта нельга вінаваціць увесь народ, а вось лукашэнкаўская прапаганда дакладна выкарыстае гэта супраць нармальных беларусаў. З дапамогай праграмаў пошуку паводле фотаздымкаў мы высветлілі, што чалавек, які спрачаўся ў бары, вельмі падобны да беларуса Максіма Р. Згодна з ягонымі сацыяльнымі сеткамі, ён IT-спецыяліст працуе ў Вільні. Максім не адказаў на наш запыт о сацыяльных сетках, ці сапраўды ён спрачаўся ў бары з Антанайцісам. У ягоным фейсбуку, заведзеным у 2009 годзе, публічны толькі адзін допіс. Гэта падзяка Літве за падтрымку і зычлівасць, за тое, што адкрыў для сябе, што незалежнасць значыць для літоўцаў. Здавалася б, канфлікт развязаўся. Але не. Хваля спрэчак і правакацый пашла далей. Лісты з пагрозамі літоўскім палітыкам, літвінскія графіці ў Вільні, фейкавыя званкі беларусам пра дэпартацыю. Такие конфликтные дискуссии насчет истории – это больше симптом ситуации, которая сложилась. Это и такая ситуация с нашими соседями авторитарными Лукашенко и Путиным. Это усложняет ситуацию, тогда обостряется слух на всякие там исторические
параллели. Путин говорит про то, что Украины нет, Путин пишет там статьи про это. Да, тогда это имеет свой такой резонанс. Другая ситуация, что миграция, она очень выросла, и тут много начинается такого социоэкономического напряжения. И просто я думаю, что контекст создает почву для таких параисторических там дискуссий и усложнений. Пасля прэзідэнцкіх выбараў, пратэстаў і пачатку рэпрэсій ад 200 до 500 тысяч беларусаў пакінулі краіну. Яны выязджалі ў асноўным Польшу і Літву. Паводле апошніх звестак Дэпартаменту міграцыі Літвы, на канец сакавіка 2024 года ў краіне жылі амаль 63 тысячи беларусаў з літоўскім дазволам на жыхарства. Са студзеня 2023 года па сакавік 2024 іх пабольшала на 29%. Іх колькасць і далей павялічваецца. Мы слышим опять русский язык. Очень много его. 80 тысяч украинцев, 70-60 тысяч белорусов, они все говорят и по-русскому. И это создает уже вопросы, кто они такие. Даже в оккупации столько много русского языка не было. Почему они не изучают литовского языка? Первый вопрос, потому что наши сыновья уже не говорят по-русскому, они не понимают вас. Ну и это уже создалось такой контекст, который очень хороший для забрасывания этих таких нарративов, которые создают рознь между литовцами и белорусами. У той час, як штучна пашыраўся канфлікт паміж беларусамі і літоўцамі на глебе літвінізму, Дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы заявіў пра контрвыведніцкія пагрозы з боку Беларусі і Расіі ў сувязі з наплывам беларусаў. У красавіку 2023 году Сейм Літвы прыняў закон пра абмежавальныя захады ў адносінах да грамадзянаў Беларусі і Расіі і пастрожыў парадак выдачы пастаянных і часовых дазволаў на жыхарства. У дачыненні да беларусаў, якія ўжо жывуць у Літве, пачаліся дадатковыя праверкі. Пасля гэтага дэпутаты літоўскага парламенту пачалі атрымліваць электронныя лісты з пагрозамі, дасланыя нібыта беларусамі. Адзін з першых такіх лістоў быў падпісаны батальёнам «Тэрор» і датычыў беларускай палітычнай актывісткі Вольгі Карач. Літва акурат адмовіла ёй у атрыманні палітычнага прытулку праз падазрэнні ў супрацоўніцтве з расійскімі і беларускімі спецслужбамі. Аўтары паведамленняў назвалі Вольгу Карач сваёй кіраўніцай і прыгразілі літоўскім палітыкам, што калі рашэнне наконт Карач не будзе змененае, то яны прадпрымуць радыкальныя меры супраць палітыкаў і іхных сем'яў. Сама Карач датычнасць да лістоў з пагрозамі адмовіла, а батальён «Тэрор» назвала, наадварот, сваімі палітычнымі апанентамі. Адным з тых, хто атрымаў ліст з пагрозамі, быў дэпутат літоўскага сейму Армина Слідзяка. Я большое внимание на это не обращал. Я понял, что отношения к этим письмам у моих коллег-депутатов были очень разные. Те, которые первая каденция в парламенте работают, конечно, нет такого более глубокого понимания ситуации. Они как-то, не хочу сказать, что испугались, но как-то занервничали, что-то такое, что-то за письма, какие-то угрозы, что тут творится. Некоторые, как я, совсем на это спокойно посмотрел, потому что, как и говорил, я в политике больше, чем 20 лет, и я уже чувствую, серьезно ли это, или это какие-то, знаете, детские игры. Амаль праз 2 тыдні пасля першых лістоў з пагрозамі дэпутатам у сацыяльных сетках з'явіліся і відэа з пагрозамі літоўцам на агул і ўраду Літвы. Šiuolaikinių Baltarusių gyslomis tiek Litvinų kviečiame Lietuvos valdžią susivokti ir nustoti persekuoti Baltarusijos demokratinę visuomenę. Priešingų atveju susidursite su mūsų tautinė rūstybė ir jūsų namai užsitęs. Lukašistai iki šiol prisimena ir skaičiuoja mūsų jėgomis. Мы адсачылі, што ўкід відэаправакацыі ў літоўскія форумы адным з першых зрабіў тэлеграм-аккаунт Гінтарас Балтас. Ён быў створаны ў жніўні 2023 году. Пазней ён памяняе свой нікнейм на Наста.
Чаму менавіта Наста, запытаецеся вы? Мы распавядзем гэтым трошку пазней. Какая у меня есть информация, это были фейковые угрозы, сотворены службами безопасности Беларуси или российскими, мы не знаем. Но это так как столько, сколько я видел, это были фейки, даже не очень профессионально сделаны. Видно некоторые детали, которые использует только белорусское КГБ. Или язык, который используется, он просто Google Translate с ошибками, потому что тяжело, наверное, этим врагам точности и специфику знать. Но это меня не удивило, потому что удивила только новая цель – это белорусы. Потому что КГБ в Литве работало постоянно по двум направлениям. Евреи, как бы рознь литовцев и евреев, что создавало всякие проблемы нам с западным миром, не только с Израилем, но и с Америкой, и с другими западными странами. Тогда поляки, вот это чуть-чуть похоже на белорусскую эту программу, потому что всегда напоминали литовцам, что поляки оккупировали Вильнюс, они могут отнять Вильнюс. Адначасова з пагрозамі прадстаўнікоў літоўскай улады каля дзесятка ананімных акаунтаў у розных сацыяльных сетках пачалі масава публікаваць псеўдагістарычныя паведамленні з заведама фальшывымі тэзісамі пра вялікае княства літоўскае. Мы праглядзелі некалькі дзесяткаў профіляў у тыктоку і суполак і акаунтаў на фейсбуку, а таксама ў твітары, тэлеграме. Як выявілася, большасць гэтых акаунтаў ананімныя і створаны ў 2023 годзе. У тыктоку, напрыклад, самыя актыўныя профілі маюць блізкія даты стварэння акаунтаў, якраз 2023 год, і выкарыстоўваюць аднолькавыя хэштэгі. ВКЛ – гэта Беларусь, Літва – гэта Беларусь, ад мора да мора – Ліцвіны. Афіцыйная прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шаметавец кажа, што стварэнне фейкавых акаунтаў з аднолькавай тэматыкай можа сведчыць аб працы спецслужбаў. Гэта характэрна для любых спецслужбаў, асабліва з боку дыктатарскіх. Яны забрасваюць контентам, гэта іх спосаб барацьбы. Галоўнае, не трэба весціся на гэта, не трэба падпісваць, не трэба каментаваць, не трэба ставіць лайкі. Гэта будзе самая вялікая дапамога, калі людзі не будуць рэагаваць. Тады, калі ў них не будзе падтрымкі, тады нечага нават будзе асабліва абмяркоўваць. Адзін з акаунтаў з назвай «Лексбондар», які распаўсюджвае гістарычныя фейкі пра вялікае княства літоўскае, у тыктоку прыцягнуў нашу асаблівую ўвагу. Калі зняць акуляры, то чалавек на відэа выяўляецца вельмі падобным да тыкток-блогера Алексея Бондара. Ягоную асобу нам пацвердзілі кіберпартызаны. Публікацыі на ягоным асноўным канале прыпыняюцца на 4 месяцы, з 6 чэрвеня па 30 верасня 2022 году. Паводле праваабарончага цэнтра «Вясна», менавіта ў гэты час Алексея затрымаў губазік. Пасля 3 месяцаў зняволення суд прысудзіў яму хатнюю хімію без накіравання ў папраўчую калонію. Па выхадзе з СІЗА Алексей зрабіў допіс у інстаграме, дзе было напісана «Адпусцілі за добрыя паводзіны». А ў тыктоку ён піша, што цяпер ягоны акаунт па-за палітыкай. Неўзабаве Бондар закінуў свой папулярны акаунт з 60 тысячамі падпісчыкаў і стварыў новы «Лексбондар». Са студзеня 2023 году ён публікуе вось такія відэа. У адказ на нашу просьбу патлумачыць, чаму ён змяніў акаунт і публікуе правакацыйныя відэа, Алексей нас забаніў, а пазней у адным са сваіх чатаў, рэагуючы на нашае пытанне, напісаў: «Я ў мінулы быў таксама змагаром, цяпер не ведаю, цэнтрыст». У фейсбуку тэму літвінізму падтрымліваюць каля дзесятка суполак гістарычнай тэматыкі з невялікай колькасцю ўдзельнікаў і падпісчыкаў. У сваёй большасці гэта ананімныя профілі, без рэальных імёнаў і фотаздымкаў, уласнікі якіх публікуюць правакацыйныя тэзісы і выклікаюць спрэчкі з літоўцамі. Адмінамі такіх суполак часта з'яўляюцца адны і тыя ж профілі, ніякіх вядомых беларускіх гісторыкаў, прадстаўнікоў беларускіх палітычных партыяў ці грамадскіх актывістаў мы ў іх не заўважылі. А адназначна гэта маргінальная тлі. Гэтых людзей вельмі няшмат, сярод іх няма, яшчэ раз кажу, ні ўплывовых палітыкаў, ні ўплывовых гісторыкаў, практычна ніякіх гісторыкаў. Калі мы спыняемся на разуменні літвінізма, як вось тых фрыкаў, якія кажуць, што Літва – это Беларусь, а тая Літва – это жмуць,
то это сапраўды нешта абсалютна маргінальнае, якое просто не вартае увагі, не вартае для таго, каб рэагаваць на ўзроўні супрацьстаяння небяспецы літоўскай дзяржаве. Але калі вось ісці за тымі змагарамі з літвінізмам, якія гэты паняцце пашыраюць просто да самых далёкіх межаў, то тут сапраўды ты літвінізм выглядае ўжо нейкім такім просто прывідам, пагрозай. І сапраўды на допісы і выказванні ў розных псеўдагістарычных суполках і не толькі рэагуюць літоўскія блогеры. Адзін з іх Жылвіна Світоес, якога ўжо празвалі паляўнічым на літвіністаў. Асаблівую ўвагу ён цяпер надае беларусам, якія жывуць у Літве. Фактычна пасля ягонага допісу ў Фейсбуку дзеля бяспекі змянілі месца правядзення лекцыі беларускага пісьменніка Уладзіміра Арлова ў Коўне і Вільні. Ідэолог літвінізму наведае Літву. Гэта ўжо не дзельба гісторыі, гэта рабаванне пасярод дня. И он прибывае, каб рассыпать у нас свою отруту. Почему вы думаете, что Литву современную надо отделить от Великого княжества Литовского? Ну, я не думаю. Да. Если надо, может быть, создать какой-то такой позитивный диалог между интеллектуалами, между историками, и просто снять всю эту напряженность вот как раз таким образом. Почему это пока еще не получается? Я думаю, причин, наверное, всяких. Белорусская демократическая оппозиция, она сама с большими вызовами теперь живет. Конечно, никак этому не помогает ни режим Лукашенко, ни пропаганда Лукашенко. Она как раз пытается это усложнить. Так что я думаю, что это действительно такая серьезный момент. И если мы его отдадим в пользование путинской и лукашенской пропаганды, тогда да, мы будем иметь проблемы побольше. Пад увагу літоўскіх блогераў трапіў і беларускі клуб у Літве «Ліцвіны». Як кажа яго стваральнік Сергей Шалыгін, клуб пачаўся яшчэ ў 2021 годзе як суполка аднадумцаў, якія хацелі быць падрыхтаванымі на выпадак ваеннага канфлікту. Пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне частка чальцоў з'ехала туды, а на базе суполкі праходзілі медычныя і базавыя тактычныя заняткі. Прыходзіцца адказваць на такія пытанні літоўскім сябрам. Першае пытанне – это менавіта чаму так назваліся. Ну, мы называліся менавіта з такой мэтай, каб паказаць літоўцам сваё такое яднанне гістарычнае, яднанне там некае культурнае, духоўнае, бо мы колькі стагоддзяў былі адной дзяржавай, і забывацца пра гэта самім, наўмысна самім маляваць межу між двумя народамі, ну, такое сабе. Таму все, нават тыя людзі, з якімі мы знаёмыя там віртуальна альбо здалёк, яны ўжо зразумелі, што назва клуба гэта зусім не пра вот эту філасофію літвінізму, это хутчэй пра агульную гісторыю. Клуб «Літвіны» не раз выступаў з заявамі, што не мае ніякага дачынення да ідэяў літвінізму. Са словаў Сергея Шалыгіна, напады на клуб пачаліся пасля леташняй акцыі беларусаў у гадавіну пратэстаў у 2020 годзе. Клуб, сябры клуба былі на этой акцыі, у нас свая сімволіка, свае сцягі, ну і хтосьці з мясцовых убачыў на выяве на сцяге назву «Літвіны», ну і ўсё. І з гэтага паняслось. Там праз дзень, праз два пашлі пасты у мясцовых СМІ. Наш апанент Жылвіна Світоес эту тему вельмі так пылка пачаў размываць. Ну і там ледзь не кожны дзень прылеталі такія фідбэкі адтуль, і, дарэчы, прылеталі ад літоўскіх сяброў, што Сергей, ну, на вас добра так накатваюць. Ось. Таму мы вырашылі правесці дзень адчынення дзвярэй, каб расказаць беларускаму грамадству, хто мы такія, што мы такія, бо былі такія закрытая арганізацыя, умоўна закрытая. На вялікі жаль, калі абвесцілі пра дзень адчынення дзвярэй, гэта яшчэ больш ускалыхнула літоўцаў. Быў там сама і Жылвінас, наш апанент. Ніякіх пытанняў няма. Паразмаўлялі, і потым я асабіста з ім размаўляў, усё, кажу, все нормально, прыстойныя людзі.
Але паводле стваральніка клубу з 2023 года ў сімволіку клубу ліцвіны пачалі выкарыстоўваць невядомыя людзі і акаунты, якія ўчынілі некалькі правакацый у сацыяльных сетках. У кастрычніку 2023 года ў Фейсбуку быў створаны акаунт з імем Васіль Маеўскі. Як пацвердзілі кіберпартызаны, чалавек з такім імем і фотаздымкам не існуе ў Беларусі. Ніколі ён не ўзнікаў і публічным поле. У дадатак да гэтага мовазнаўцы сцвярджаюць, што тэксты на яго старонцы вельмі ненатуральныя і падобныя на аўтаматычны пераклад. Падабайкі пад допісамі пакідаюць відавочна фэйкавыя акаунты. Спачатку гэты Маеўскі рабіў амаль 12 допісаў на дзень. Сярод іх мы пабачылі захапленне цытатай Лукашэнкі, а ў іншым рэпост відэа таго самага тыктокера Алексея Бондара, пра якога мы казалі раней. Вильнюс не имеет никакого отношения к современной Литве. Так званы Васіль Маеўскі асабіста з ім не знаёмы, ён не з'яўляецца некім сябрам клуба, але, я так разумею, это той чалавек, які карыстаецца нашай сімволікай, дзесьці там на польскіх ресурсах размяшчае продажу там тішотак, дзесьці там на eBay, там ці яшчэ дзе. Ну, спрабуюць неяк накінуць. Васіль это на самой справе, ці это не Васіль, ну, я не ведаю. Ажывіўся ў тэлеграме яшчэ адзін акаунт Гінтарас Балтас, пра які мы казалі раней, які распаўсюджваў відэа з узброенымі людзьмі, а пасля змяніў назву на Наста. Дык вось Наста – гэта імя дачкі старшыні клуба Ліцвіны, на аватарцы профіль яе рэальны фотаздымак. Ён як толькі это відэа выпускае, адразу у шмат якіх чатах сядзіць, мясцовых, рэгіянальных, ну і цыркулярам паўсюль распаўсюджвае. Ну, задача стаяць такая, ну, сядзіць можа на заробку, халера яго ведае, не ведаю. Не адкажу на пытанне. Ну, хочуць яны размываць, ну, не супакойваюцца, ну, бачу, што не вядзецца клуб ніяк на гэта, ну, трэба яшчэ раз зачапіць. Вот трэба выявы, я ж кажу, выявы дачкі зачапіць. Думаю, што мяне это неяк ускалыхне. Да не ускалыхне мяне это. 6 сакавіка 2024 году гэты ж самы профіль Наста апублікаваў у розных чатах у тэлеграме відэа, сцвярджаючы, што яго пашыраюць прыхільнікі літвінізму. На ім чалавек у вайсковай форме пагражае ўладам Літвы, калі яны не пойдуць насустрач дыаспарам, значыць дыаспары пойдуць супраць іх. Адначасова відэа было дасланае ў літоўскія СМІ. Акаунт Наста дагэтуль існуе, ён падпісаны на 11 суполак у тэлеграме, частка з іх на расійскай мове і трымаюцца прарасійскіх наратываў. У іх адкрыта высмеюць украінскае войска, набіраюць наймітаў Вагнера і кпяць з еўрапейскіх палітыкаў. Цікавіцца профіль Наста таксама дзейнасцю вядомага прарасійскага актывіста ў Літве Лаўрынаса Рагяльскіса. Ён вядомы сваёй дэзінфармацыйнай актыўнасцю. У 2016 годзе Дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы вызначыў яго як асобу, якая займаецца публікацыяй карыснай для Расіі прапаганды на літоўскай мове і спрасоўваннем антызаходніх настрояў. Тысячам литовцев вы надоели! Тысячам белорусов литовских вы надоели! Адзін з чатаў, дзе профіль Наста рабіў больш за ўсё допісаў, прывязаны да сайту, які, напрыклад, заклікаў несці кветкі да помніку савецкім салдатам, калі яго пераносілі з могілак у Вільні ў іншае месца, бо менавіта так усё пачыналася ва ўкраіне. Найбольшая суполка ў тэлеграме, якая робіць правакацыйныя допісы на тэму літвінізму, так і называецца «Літвіны». Вось цытата з допісу, які мы там пабачылі. Так званыя літвіны абураюцца прапановай літоўскіх дэпутатаў забараніць рэтрансляцыю расійскіх і беларускіх тэлеканалаў у Літве. Міністр культуры Літвы Сімонас Кайрыс унясе ўсе ім прапановы аб падаўжэнні забароны на рэтрансляцыю або онлайн-распаўсюджвання расійскіх і беларускіх радыё і тэлепраграм у Літве. Адпаведная прапанова раней была ухвалена ўрадам. Гэтыя ідыёты ў літоўскім урадзе спрабуюць любымі спосабамі адгарадзіцца ад беларускай культуры. Але ж мы ведаем, што ў них нічога не атрымаецца. На пачатак траўня 2024 году суполка налічвала 575 падпісантаў. Яны займаюцца перапостам навінаў з іншых беларускіх медыя, часам з дапамогай онлайн-перакладчыка Google Translate, публікуюць выявы гістарычных літоўскіх будынкаў з дамаляванымі ў фоташопе бел-чырвона-белымі сцягамі, а таксама пагрозамі беларусамі, літоўцам, якія не падтрымліваюць ідэю літвінізму. Пад кожным допісам словы «Вільня наша». Так званыя літвіны, а насамрэч львоўскія правакатары, распаўсюджваюць вось такія ўлёткі, па Вільнюсе спрабуюць сутыкнуць ілбамі беларусаў і літоўцаў. Так вядома, мы будзем чыніць таму адпор. Улёткі з рэкламай гэтага тэлеграм-каналу знішчылі прадстаўнікі руху беларускіх нацыяналістаў, які адкрыта выступіў супраць распаўсюджвання ідэалогіі літвінізму. Выпусціла сваю заяву яшчэ адна ультраправая беларуская суполка Active Club Беларусь. У ёй яна заклікала не весціся на правакацыі і назвала ворагамі ўсіх прыхільнікаў літвінізму, якія распаўсюджваюць варожасць паміж беларусамі і літоўцамі.
З падобнай заявай выступіў і згаданы намі раней клуб Літвіны Сергея Шалыгіна. Не надо из этого создать такую страшилку, которая тут потенциально станет объектом какого-то конфликта, потому что все равно самое главное, чтобы вот эти, например, активные мероприятия, которые мы видим в форме дезинформационных таких выпадов или там фейковых аккаунтов или чего-то, надо их и воспринимать как таковых, и пробовать объяснять, как это делается, как эти аккаунты создаются, с какой целью и тому подобное. Но самое главное это все-таки вот тот такой, я бы сказал, ну, такой уровень позитивного диалога, который все-таки придаст бы тон всей дискуссии про историю. И я думаю, надо тогда, если мы говорим, что есть вот такая напряженность в социальных сетях, я как тогда альтернативу говорю, тогда надо просто иметь форматы историков, дискуссии академические, которые тоже надо популярно представлять в социальных сетях, там и по видеоплатформам, Ютубу, и показывать, ну, что можно про это дискутировать адекватным тоном. У сакавіку 2024 году правакацыі выйшлі ў адкрытую гарадскую прастору. У Вільні сталі з'яўляцца графіці з надпісамі, літаральны сэнс якіх «Літвіны ідуць». Большасць з іх размешчаны ў закінутых бязлюдных месцах на ўскрайках гораду. Адно з графіці пазней намалявалі на ўязным знаку гораду. Паводле літоўскіх журналістаў з парталу Дэльфі, гэтаму папярэднічаў заклік у тэлеграм-чатах, звязаных з пошукам працы. Невядомы прапаноўваў за 15 еўро намаляваць графіці «Літвіны ідуць», «Літвіны ўжо побач» на літоўскай мове. Грошы абяцаў перавесці на крыптагаманец. На гэты момант публікацыя выдалена, але «Свабода» атрымала тэкставы арыгінал паведамлення. Гэта допіс у адказ на запыт о працы. Добрый день. Наконт працы ці можна больш інфармацыі? Добрый день. Праца палягае ў маляванні графіці з пэўным тэкстам. Літвіны Атэйна, Літвіна Яўшаля. 15 еўра за один надпіс. Надпісы трэба зрабіць у ноч з панядзелка на аўторак 3-4 сакавіка. Для тэксту можете пачаць сёння з 5 надпісаў. Вы ўбачыце, што мы плацім, мы ўбачым, што вы працуеце. Фармат прыёму працу – фота плюс каардынаты. Выплачваю адразу пасля атрымання фатаграфій. Аплаціць можам на любы крыптавалютны гаманец. Надпіс павінен быць на бачным месцы. Пісаць можаце ў любым месцы. Нам удалося высветліць, што аккаунт, які распаўсюджваў такія абвесткі, быў зарэгістраваны на ананімны нумар тэлеграму. Ён не прывязаны да рэальнай сім-карты. Нумар быў набыты ў верасні 2023 году за крыптавалюту. Профіль падпісаны на мноства суполак, але сярод іх няма ніводнай суполкі па-беларуску, ці ўвогуле нават звязаны з Беларусю. Абсалютная большасць з іх расійскамоўныя і не маюць дачынення да Літвы. Можна пабачыць тут суполкі «Работа в Польше», «Строители Крыма», «Работа строителем в Крыму», «Русский чат Литва», «Подработка Курск», «Белгородск», «Тамань, Керчь». Здаецца, мала каго павінны кранаць надпісы на сценах, на задворках Вільні, але ж іх наяўнасць як аргумент выкарыстоўваюць літоўскія антылітвіністы, якія ледзь не сарвалі другую спробу правесці ў Вільні згаданую нами раней кніжную прэзентацыю беларускага пісьменніка Владимира Орлова. А вчера была надпись в Вильнюсе «Вильня наша». А вы говорите, что никто не придет в Вильнюс. Чтобы ФСБ, КГБ там и еще кто-то. Есть силы, которые... Подождите, вам по Козлову не давали, пожалуйста. Есть силы, которые хотят нас поссорить. Давайте им не дадим. Подождите. Давайте будем вместе противостоять русскому миру, его агрессивной идеологии. У дэпартаменце дзяржаўнай бяспекі Літвы «Свабодзе» пацвердзілі, што падобныя графіці ствараюць на замову. У сацыяльных сетках спрабуюць вярбаваць літоўцаў пісаць лёзунгі гэтай ідэалогіі ў грамадскіх месцах за грашовую кампенсацыю. Такая дзейнасць адпавядае асаблівасцям псіхаінфармацыйных аперацыяў, якія арганізуюцца варожымі Літве дзяржавамі і накіраваныя на стварэнне панікі ў грамадстве краіны. Афіцыйная прадстаўніца кіберпартызанаў Юліяна Шамітавец азначае, што яны бачаць рост актыўнасці спецслужбаў у інтэрнэце, у тым ліку праз ананімныя профілі, акаунты, якія распаўсюджваюць дэзінфармацыю ці намагаюцца вербаваць людзей. Мы бачым узмацненне дзеянняў як і расійскіх, так і беларускіх актараў.
расейцы заўсёды былі даволі эфектыўныя ў гэтым кантэксце. Не кажу нават пра кібератакі, а больш пра распаўсюджанне нейкай дэзінфармацыі. Беларусы вучацца, беларускі рэжым я маю на ўвазе, і як мне падаецца, як падаецца нашым калегам, становяцца таксама больш эфектыўнымі ў распаўсюдзе дэзінфармацыі, у тым, што людзі сапраўды іх чытаюць, беларусы нават замежжа, і бывае нават верыць таму, што распаўсюджвае прапаганда ці рэжым. 19 сакавіка Дэпартамент дзяржаўнай бяспекі Літвы апублікаваў заяву, у якой сцверджыў, што ў Літве няма арганізаваных груповак, якія прапагандуюць ідэалогію літвінізма, якія б маглі пагражаць незалежнасці і канстытуцыйнаму ладу і тэрытарыяльнай цэльнасці краіны. Пасля заявы Дэпартаменту дзяржаўнай бяспекі Літвы ніводнай гучнай правакацыі на глебе літвінізму не было, але стала больш іншых, напрыклад, персанальных званкоў и паведамленняў з пагрозамі. Ну, я находилась в школе, мне позвонили с номером Мигриса, вот точно такие же цифры. Я ответила, и мне представился мужчина, он назвал меня по имени, фамилии, сказал, что вот здравствуйте, вы подаетесь там на миграционный ВНЖ, что-то такое. Я сказала, да, это все верно. Сначала он со мной очень быстро лепетал на литовском. Я попросила несколько раз перейти на русский язык, потому что такие важные вопросы на литовском языке я не привыкла решать. На что мужчина начал на меня повышать голос и начал со мной уже очень агрессивно разговаривать. И он сказал, что я представляю угрозу для национальной безопасности Литвы и что меня депортируют по причине того, что вот я такая небезопасная для Литвы, скажем так. Но я его слова не восприняла всерьез. Я ему сразу сказала, что меня разводить не стоит, лучше звоните другим, их обманываете. Вот. И он забросил трубку, в ответ мне что-то очень грубое сказав, я не расслышала, что он мне сказал. У Дэпартаменце міграцыі Літвы Свабодзе сказалі, што не маюць ніякага дачынення да такіх званкоў і ўвогуле не паведамляюць людзям пра такія рэчы па тэлефоне. Таксама ў канцы сакавіка некаторым беларусам тэлеграме пачынаюць прыходзіць паведамленні па-літоўску з выкарыстаннем нацысцкага лёзінгу. У іх невядомыя выказваюць незадаволенасць прысутнасцю беларусаў у Літве і заклікаюць пакінуць яе. Перад гэтым паведамленнем усе літоўскія медыі аблятае навіна пра тое, што ў Клайпедзе невядомыя маладзёны б'юць хлопца за тое, што быццам бы ён педафіл. Адказнасць на сябе бярэ суполка, якая прапагандуе неанацысцкія каштоўнасці і створаная за 2 месяцы да здарэння. Менавіта лёзунг гэтай суполкі і быў скарыстаны ў пагрозах беларусаў. Мы праглядзелі ўвесь тэлеграм-канал гэтай радыкальнай суполкі, ад імя якой ішлі пагрозы, але ніводнага не выявілі паведамлення з ненавісцю да беларусаў. Паведамленні з новымі пагрозамі з'явіліся падчас нашага расследавання ў бацькоўскім чаце беларусы ў школе Вільня. Некалькі ўдзельнікаў чату паведамілі, што ім у прыватныя паведамленні прыйшлі пагрозы з выявамі трупаў, да якіх былі прафоташоплены партрэты іхных дзяцей. Гэтую інфармацыю шырока абмяркоўвалі ў сацыяльных сетках. Выявілася, што такіх паведамленняў было няшмат, а акаунты, якія іх рассылалі, зайшлі ў бацькоўскі чат незадоўга да гэтага. Адзінае, пра што яны пісалі, гэта пра гэтыя пагрозы. Мы праверылі IP-адрасы гэтых людзей, быццам бы бацькоў беларускіх школьнікаў у Вільні. У ніводнага з іх не выявілася месца знаходжання ў Літве, або усе яны выкарыстоўваюць VPN-праграмы, каб схаваць сваю лакацыю. Ніводнага паведамлення з пагрозлівай выявай ад імя рэальнага чалавека нам не ўдалося знайсці. У паліцыі Літвы Радыё Свабода адказалі, што там атрымалі некалькі заяваў пра пагрозы беларусам і цяпер праводзяць расследаванне. Але ў Генеральнай пракуратуры Літвы няма спраў па вышэй апісаных выпадках. Дэпутат Сейму Жыгментан з павільёне звязвае ўздым хвалі правакацый, у тым ліку з выбарчай кампаніяй у Сейм і Еўрапарламент, якія цяпер праходзяць у Літве, а таксама выбарамі прэзідэнта, якія адбудуцца ў траўні. И у нас выборы идут. И я думаю, если эти волны еще будут раскачиваться, я думаю, самая главная цель, вот этот консенсус, который в парламенте по белорусам существует, уничтожить. Привести в парламент радикалов, полуфашистов, националистов, который будет бороться с литвинизмом, уничтожать все белорусское в Литве. А с такими фарайтами, с такими вот путиноудобными людьми Путину очень легко общаться. Очень легко их повернуть и против Европы, против поляков, против евреев, против всех национальностей. Потому что чем более радикал, тем больше друг Путина. Самі словы «літвін», літвінізм і іх вытворныя на расійскай і літоўскай мовах больш за ўсё выкарыстоўваюць у тэлеграм-каналах на расійскай мове. Пік выкарыстання прыпадае на сакавік 2024 году.
Калі палічыць, хто выкарыстоўвае гэтыя словы больш за астатніх, мы атрымаем спіс беларускіх і расійскіх прапагандысцкіх ресурсаў. БЧБ-террористы начали угрожать правительству Литвы, выдвинув ультиматум. Если литовские власти не образумятся, они столкнутся с нашим гневом. Ваши дома загорятся. Вільня і Віленскі край нашы. Толькі беларусы могуць быць рэальнымі нашчадкамі і захавальнікамі шматэтнічнай і шматрэлігійнай традыцыі ВКЛ. Змагаров гонят с санными тряпками из Литвы. Вось яскравы прыклад таго, як беларуская прапаганда выкарыстоўвае гэтую тэму. Прапагандыстка Анастасія Бенедзісюк, якая брала інтэрв'ю ў турме ў палізняволенай Паліны Шарэнды-Панасюк, спытала Паліну, чыя Вільня. Муж і дзеці Паліны акурат цяпер знаходзяцца ў Літве. А Вільна беларускі или литовский город? Ой, это город, который когда-то был столицей Великого княжества Литовского, соответственно, наше. Больш актыўна тэму літвінізма падхапілі беларускія правладныя тэлеграм-каналы. Пра гістарычную прыналежнасць Вільні ў 2021 годзе згадваў і сам Лукашенко. Мы даже не напоминаем сегодня им о том, что Белосток и Белосточчина – это белорусские земли, что Вильна – это тоже белорусский город и земли вокруг. Мы же об этом не говорим. Каментатары «Свабоды» з Літвы упэўнены, што ва ўсіх гэтых правакацыях зацікаўлены аўтарытарныя кіраўнікі России и Беларуси. Я бы был удивлен, если бы здесь не было бы заинтересованности там и Лукашенко, и Путина. Это не только Россия, это я называю их такими авторитарными партнерами. Много пропагандических кампаний проводится в совокупности, так что я думаю, просто надо вспомнить про параллели, когда были 90-е, российская пропаганда пыталась использовать тему исторических таких ситуаций между Литвой и Польшей, там насчет Вильнюса, и это уже как бы такая ситуация, которую мы просто узнаем по немножко такими историческими аналогиями. Так что да, конечно, это будет использоваться режимом Лукашенко. Но самое главное, что я хотел бы, наверное, сказать, что тоже по принципу аналогии надо посмотреть, что в 90-е эта проблема таковой исторической напряженности между соседями в то время Польши и Литвы, она быстро была решена с помощью диалога, политического, интеллектуального диалога между польским элитом и литовским элитом. Нельзя сегодня говорить о каких-то территориях, кому они принадлежат, на базе истории, на базе прошлого. Да? Потому что, как получается, что, например, Киев принадлежал Великому княжеству Литовскому, то есть литовскому государству, намного дольше, чем Клайпеда, например. Да, который, у нас порт самый важный. И Минск еще больше, чем Клайпеда. Так что мы сейчас пойдем забирать эту Минск и Киев и отдавать Клайпеду Германии? Какой-то нонсенс. Расследаванне «Свабоды» показала, што за большасць украінцаў распаўсюду літвінізму і правакацыяў стаяць ананімныя карыстальнікі, да чыіх нумароў прывязаныя крыптагаманцы, у тым ліку для аплаты іхніх замоваў. І відавочна гэтай правакацыі цесна звязаныя з інфармацыйным парадкам дня ў медыя, ад абмежавання ў легалізацыі для беларусаў у Літве да вайсковых вучэнняў у рэгіёне. Прафесійныя гісторыкі раяць не давяраць укідам, а будаваць дыялог, пагатоў Беларусі Літву звязвае нашмат больш рэчаў, чым падзяляе. Мы не должны стараться один другого поменять, потому что зачем? То есть какая польза от этого, что белорусы будут видеть Великое княжество так, как литовцы? Мне просто неинтересно ни как человеку, ни как историку, да? Я как раз думал, что литовцам очень важно и нужно понять, почему белорусы так думают, а белорусам надо понять, почему литовцы так думают. То есть тогда мы не только будем лучше понимать своего соседа, а когда ты лучше понимаешь соседа, тебе легче, ты меньше его боишься, но и мы сами себя будем лучше понимать, да?